Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, сябры. У чарговы раз, разам з усёй супольнасцю Касцёла, мы з верай схіляем калені перад нованароджаным Езусам, Божым Сынам, які з любові да нас стаў сапраўдным чалавекам. Якая вялікая і дзіўная таямніца Божага ўцелаўлення. У ёй спаўняецца найглыбейшае чаканне і вечнае імкненне людскога сэрца. У свет, пагружаны ў цемру зла і граху, сагнуты пад цяжарам пакут, напоўнены смуткам і страхам, раздзіраемы нянавісцю і гвалтам, прыходзіць Эммануэль, Бог з намі. Яго прыйсце асвятляе цемру тленнасці нязгасным святлом Божай любові, што нараджае ў нашых сэрцах надзею. Я жадаю вам, дарагія браты і сёстры, каб сёлетнія святы Божага нараджэння прайшлі ў атмасферы міру і любові, згоды і адзінства, дабрыні і зычлівасці. Няхай нашыя родныя дамы, супольнасці, да якіх мы належым, месцы вучобы і працы, усё больш і больш становяцца падобнымі на дом святой сям'і ў Назарэце, дзякуючы пануючай у іх сапраўднай радасці, узаемнай павагі, духу любові і служэння. Няхай сярод нас не будзе нястачы ў зычлівых і добрых, ахвярных і самаадданых людзях, дзякуючы якім святочнае пасланне дасягне таксама асоб хворых і пакутуючых, адзінокіх і няшчасных, згубленых і духоўна зламаных, якія шукаюць разумення, спагады і нашай падтрымкі. На парозе новага года панскага, які па волі святога айца Францішка будзем перажываць у паўсюдным касцёле як юбілей надзеі, жадаю вам, дарагія браты і сёстры, каб кожны дзень вашага жыцця станавіўся пілігрымкай надзеі. Няхай зямныя клопаты, паўсядзённыя праблемы і турботы, няўпэўненасць у заўтрашнім дні не засланяюць сапраўдную надзею, даўцам і крыніцай якой з'яўляецца сам Бог. Няхай штодзённы досвед ласкі і любові Нябеснага Айца, адкрыццё збаўчай блізкасці Езуса Хрыста, падпарадкаванне абнаўляючай моцы Святога Духа зробіць вас сведкамі евангельскай надзеі, якая не асароміць. Жадаю радаснай і поўнай любові сустрэчы з Езусам, народжаным у Бэтлееме, і Божага благаслаўлення на новы 2025 год. Запэўніваю вас усіх аб маёй малітоўнай памяці і ад усяго сэрца благаслаўляю. Са святам, сябры! Хрыстус нарадзіўся, Бог аб'явіўся. Славім Яго!